Вас вітає інформаційна служба телеканал МКТБ. Я Леся Ушакова. У ефірі новини «Час мясцовый» сёння ў выпуску. Купілася на падман. Жыхарка Малодзешна отправила венесуэльскому сябру-миллиардеру больше за 12 тысяч долларов, а той оказался ашуканцам. Вынікі і планы на будучыню. У Малодзешні адбылася справаздачна-выбарная канферэнцыя раённага аддзялення рэспубліканскай грамадскай арганізацыі «Беларускі фонд міру». Об'яднаць пакаленні. У Малодзешынскім райкаме БРСМ адкрыўся музей гісторыі маладзёжнага руху нашага раёна. Ва ўсіх абласцях эпідсітуацыя дазваляе паэтапна выводзіць аддзяленні з ковіднага рэжыму. Аб гэтым паведаміла прэс-служба Міністэрства аховы здароўя. У абласцях і сталіцы паступова праходзіць дэзапрацоўку і вяртаюцца ў звыклы рэжым працы аддзялення і нават цэлыя бальніцы. Усе рэспубліканскія навукова-практычныя цэнтры працягваюць аказваць планавую дапамогу. У Мінскай вобласці таксама пачата паэтапнае скарачэнне ложкавага фонду для аказання меддапамогі пацыентам з інфекцыяй COVID-19. З 1 па 12 лістапада для аказання планавай дапамогі перапрафілявана больш за 1500 інфекцыйных ложкаў. Нягледзячы на некаторае паляпшэнне сітуацыі, медыкі рэкамендуюць выконваць меры бяспекі, выкарыстоўваць сродкі індывідуальнай аховы. Таксама ўрачы нагадалі, што найбольш эфектыўным сродкам у барацьбе з эпідэміяй каранавіруса застаецца вакцынацыя. У Беларусі больш за 2 мільёна 600 тысяч чалавек прайшлі поўны курс вакцынацыі. У Малодзешынскім раёне на сённяшні дзень першую дозу вакцыны атрымалі больш чым 46 тысяч чалавек. Гэта амаль 34% ад агульнай колькасці насельніцтва. Закончылі курс 33 658 грамадзян, ці 25% адпаведна. Як раней, у наяўнасці медустаноў прышчэпка расійскай і кітайскай вытворчасці. Паралельна з гэтай кампаніяй вядзецца і вакцынацыя людзей супраць грыпу. Амаль 26% нашых землякоў прышчэплена супраць гэтай асенне-зімовай інфекцыі. Міністэрства працы анансавала навацыі ў працоўны кодекс. Палажэнні праекта закона аб змяненні законаў па пытаннях працоўных адносін абмеркавалі на пасяджэнні Нацыянальнага савета па працоўных і сацыяльных пытаннях. У прыватнасці прапаноўваюцца новыя падыходы да рэгулявання дыстанцыйнай работы. Працоўны кодекс дапаўняецца нормамі аб тым, што дыстанцыйная работа зможа мець не толькі пастаянны характар, але і часовы, не больш за 6 месяцаў у год, а таксама можна будзе чаргаваць работу дыстанцыйна і на рабочым месцы ў арганізацыі, так званая камбінаваная работа. Таксама новы артыкул законопроекта прадугледжвае права работніка на вызваленне ад працы для праходжання дыспансерызацыі з захаваннем сярэдняга заробку. Колькасць свабодных ад працы дзён будзе вызначацца ў залежнасці ўзросту чалавека. Устанаўліваецца права чалавека, які працуе ў шкодных або небяспечных умовах працы, па яго заяве атрымліваць замест малака або харчовых прадуктаў грашовую кампенсацыю. А для тых, хто выхоўвае 3 і больш дзяцей ва ўзросце да 16 гадоў або дзіця-інваліда ва ўзросце да 18 гадоў, прадугледжваецца магчымасць замест аднаго свабоднага дня ў тыдзень устанаўліваць скарочаную працяглую змены на 1 гадзіну з захаваннем заработнай платы. Міністэрству фінансаў даручана выдзеліць грошы на зарплату бюджэтнікам. Грашовыя сродкі ў памеры больш за 134 мільёны рублёў з рэзервовага фонду кіраўніка дзяржавы накіруюць на дадатковыя выплаты для работнікаў. Адпаведная пастанова апублікавана на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Агульная сума складзе 134 мільёны 291 тысяча рублёў. Прынята рашэнне з гэтых грошай 8 мільёнаў 200 тысяч рублёў накіраваць у Міністэрства аховы здароўя, каб у далейшым размеркаваць грашовыя сродкі па медустановах. Каля 126 мільёнаў рублёў накіруюць кансалідаваным бюджэтам абласцей у выглядзе міжбюджэтных трансфертаў. Гэтымі грашовымі сродкамі прафінансуюць выдаткі, звязаныя з дадатковым павышэннем заробкаў бюджэтнікаў. І зноў падман. Жыхарка Малодзешна отправила венесуэльскому сябру-миллиардеру больш за 12 тысяч долларов, а той оказаўся ашуканцам. У міліцыю звярнулася 67-гадовая мясцовая жыхарка. Аказалася, пенсіянерка пазнаёмілася ў месенджеры WhatsApp з мужчынам-іншаземцам і на працягу доўгіх месяцаў вяла з ім актыўную перапіску. Па словах суразмоўцы, лекары дыягнаставалі ў яго цяжкае захворванне. Зараз ён знаходзіцца ў бальніцы пад Кропельніцай і, каб набіраць тэкст паведамленняў, звяртаецца па дапамогу да медсястры. Мужчына з Венесуэлы расказаў, што ён незвычайна багаты, аднак у яго няма ні сяброў, ні калег, ні сваякоў, каму б ён мог даверыць свае грошы. По его словам, все накопления, а это более 9 миллионов фунтов стерлингов, находятся в одном из банков Лондона. Мужчина сообщил женщине, что хочет завещать все свои деньги ей, с одним условием. 60% от полученной суммы она должна будет передать на благотворительность. Естественно, что доверчивая женщина согласилась, и после этого уже все финансовые вопросы иностранец обсуждал с ней через якобы доверенное лицо.
По словам неизвестного посредника, чтобы получить на руки деньги из английского банка, требуется материальное вложение для открытия депозита, а также оплата налогового сбора, курьерских услуг и других юридических моментов. В итоге пенсионерка перевела более 12 тысяч долларов, потратив все личные накопления, банковский кредит, а также деньги, взятые в долг у подруги. Як было установлено оперативниками, гроши без вертания сошли у Францию. По факте махлярства следчими узбуджена криминальная справа. Милиция у чарговый раз попереджвае. Ни при яких обставинах не варто пералічваць гроши невядомым особам. Трэба быць больш пільнымі пры зносінах у соцсетках и мессенджерах. Не давярайце незнаёмцам и не пераходзьце па сумнеўным спасылкам. Знизить колькасць камп'ютарных злачынстваў. З гэтай мэтай Міністэрства ўнутраных спраў праводзіць дэкаду кібербяспекі. Як расказалі ў ведомстве, за 10 месяцаў бягучага года такіх злачынстваў зарэгістравана амаль на 18% менш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Тым не менш, практычна ў 4 разы вырасла колькасць крадзяжоў у буйных і асабліва буйных памерах. Комплекс прафілактычных мерапрыемстваў праходзіць з 22 до 30 лістапада. Правілы бяспечных паводзін у соцсетках і мессенджерах, што такое фішинг і вішинг, як абараніць сваю банкаўскую карту, пра гэта і супрацоўнікі міліцыі раскажуць у радыё і тэлеэфіры са старонак газет у інтэрнэце. Адбудуцца выступленні ва установах, арганізацыях, на прадпрыемствах, прафілактычныя гутаркі з навучэнцамі, людзьмі сталага ўзросту. Киберпреступность молодеет. Абсолютно произошла трансформация преступности в целом в мире. Преступность уходит вся в сеть. Все больше и больше вовлекается несовершеннолетних, все больше различные составы, различные преступления. С каждым годом они только увеличиваются. Мы прогнозируем, что в ближайшее время в стране ожидается рост мошенничеств, связанных с обменом криптовалют. Крадеж 29 рулонаў сена раскрылі участковыя інспектары ў Малодзечынскім раёне. Праваахоўнікам стала вядома, што з калгаснага полю паблізу вёскі Застенкі прапала сена. Папярэдне было ўстаноўлена, што да знікнення датычны раней несудзімы 65-гадовы жыхар вёскі Насілава. Прыбыўшы на месца жыхарства мужчыны, міліцыянеры пераканаліся. На яго прысядзібным участку было знойдзена 29 рулонаў сена. Вясковец прызнаўся, што вывозіў яго ў цёмны час на асабістым аўтамабілі самаробным прычэпам. Выкрадзенае сена прызначалася для кармлення хатняй жывёлы. Матэрыяльны ўрон сельскагаспадарчаму прадпрыемству склаў амаль 1500 рублёў. Сена канфіскавана і вернута законнаму ўладальніку. Знік у чэрвені. Міліцыя Малодзечна шукае зніклага без вестак 50-гадовага Чапко Сергея Ростиславовича, жыхара вёскі Месата Малодзечынскага раёна. 25 чэрвеня бягучага года мужчына сышоў з дому і да гэтага часу яго месцазнаходжанне невядома. На выгляд яму 50-55 гадоў, рост каля 160-174 сантиметраў, сярэдняга целаскладу валасы светлыя, коротка стрыжаныя, вочы блакітныя. З асаблівых прыкмет злева на грудях ёсць татуіроўка з выявай Леніна. Міліцыя просіць грамадзян, якія валодаюць якімі-небудзь звесткамі, аб месцазнаходжання болеся гэтага чалавека паведаміць па тэлефонах на вашых экранах або ў бліжэйшы аддзел міліцыі. Вынікі і планы на будучыню. У Малодзечне адбылася справаздачна-выбарная канферэнцыя раённага аддзялення рэспубліканскай грамадскай арганізацыі «Беларускі фонд міру». Лепшыя міратворцы атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Абараняць і ўмацоўваць свет гэтай высакароднай мэты на працягу ўжо 60 годзяў прысвечана праца грамадскага аб'яднання «Беларускі фонд міру». Сёння яго Маладзечынская раённая арганізацыя беражліва захоўвае традыцыі мінулых гадоў, з'яўляецца верным паплечнікам дзяржавы ў рашэнні сацыяльных, эканамічных задач, патрыятычным выхаванні маладога пакалення. У ходзе справаздачна-выбарнай канферэнцыі старшыня Маладзечынскага аддзялення рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Беларускі фонд міру» Святлана Чыжыкова пазнаёміла з вынікамі 5гадовай працы. Асаблівы акцэнт на праграмах «Ветэран», «Клопат і міласэрнасць», «Патрыёт», «Міратворчасць», «Свет праз культуру». Па словах лідара раённай арганізацыі, міратворчасць з'яўляецца люстэркам самых лепшых чалавечых якасцяў і імкненняў для тысяч грамадзян нашай краіны. Мы всегда активно принимаем участие во всех акциях, проектах, которые социально значимы для нашего народа. В любой стране есть инвалиды, есть слои незащищенные или уязвимые слои общества, которым обязательно нужно помогать. И мы это делаем очень искренне, очень доброжелательно, с большой душевной отдачей и очень рады, когда у нас это получается. У арбіту дзейнасці раённай арганізацыі фонду міру ўцягнутыя сотні людзей. Гэта ветэраны, інваліды войнаў, моладзь, дзеці, прадстаўнікі партнёрскіх, грамадскіх, рэлігійных арганізацый, актывісты фонду. Праца за мінулыя 5 гадоў прызнана здавальняючай.
сесій, а дэлегаты аднагалосна абралі склад новага праўлення на наступную пяцігодку. Пры гэтым аднадушна падоўжылі паўнамоцтвы старшыні маладзечанскага аддзялення Святлане Чыжыкавай. У штурвалах гэтага карабля яна ўжо 32 гады. Но, безусловно, жизнь не стоит на месте. И завтра перед нами тоже встанут новые задачи. Одной из них мы хотим открыть школу мира. И у нас есть замечательные 2 школы, которые в соответствии с положением, да, которые полностью не только отвечают, но могут быть и флагманами среди школ города и района. Это гимназия номер 6 и средняя школа номер 14. Асноўныя праграмы і мерапрыемствы, якія праводзяцца па рэалізацыі важных напрамкаў работы, асвятляліся і ў выступах дэлегатаў канферэнцыі. Захаванне міру, адзінства ў грамадстве можна атрымаць праз дасягненне згоды і ўнутранага адзінства народа. Такія словы гучалі з трыбуны. Гэты пастулат – адзін з галоўных сярод асноўных напрамкаў дзейнасці Маладзечанскай раённай арганізацыі Фонду миру. Такое короткое слово «мир», которое является, представьте, короткое слово «мир» является главным как в развитии государств, как в развитии организаций, как в развитии семьи, так и в развитии человека. Потому что мир в душе, душевное спокойствие – это самое главное для человека, наверное. Умацаванню міру, дружбы і згоды, развіццю гуманізму і міласэрнасці, дабрачыннасці, прадухіленні нацыянальных, рэлігійных і сацыяльных канфліктаў, абароне правоў чалавека, развіццю міжнароднага супрацоўніцтва, навуковых, культурных, моладзевых абменаў спрыяе актыўная праца міратворцаў. Тых, хто праявіў сябе найбольш яскрава на канферэнцыі, узнагародзілі. Ім уручылі медалі заслужанага міратворца. Мне даже сейчас трудно вспомнить все, что сделано вот за эти годы. Отправляли какие-то подарки на Кубу, встречали маленькими детьми кубинские организации. И в трудные 90-е годы как раз Белорусский фонд мира и стал той опорой, которая помогла нам сохранить единство со страной, с обществом, с государством, потому что вот был такой момент. Может быть, о нем сейчас стыдно вспоминать, когда взрослым показалось, что детям не нужны общественные организации, а жизнь рассудила иначе. И сами ребята были заинтересованы в том, чтобы жизнь, общественная жизнь, насыщенная, когда все едины, когда чувствуешь плечо друг друга, продолжалась. И вот такой сцепкой между эпохами стал Белорусский фонд мира. Социально-экономическая стратегия государства, она, безусловно, главенствующая. Но чем хороши и важны общественные организации, потому что они отражают срез нашего общества. Это именно нравственно-духовная составляющая, которая и определяет стержень отношения к нашей культуре. Інна Пудакевіч, Ольга Капцёнак, МКТБ. Ведаць мінулае і тварыць будучыню. 29 кастрычніка ў дзень нараджэння камсамола маладзечанскім райкаме БРСМ адкрыўся музей гісторыі маладзёжнага руху нашага раёна. Выстаўка ўключае ў сябе некалькі тэматычных блокаў. Тэму працягне Алла Маркелова. Сёння ў музеі налічваецца каля 200 самых розных экспанатаў. Адным з першых прынёс свае асабістыя рэліквіі, уліковую картачку члена ВЛКСМ, копіі артыкулаў тагачаснай газеце «Святло камунізму», пенсіянер Мікалай Кот, камсамолец 60-х-80-х гадоў мінулага стагоддзя. Ён узначальваў первічныя арганізацыі ў школе і ў студэнцтве, потым у адной з сельскіх гаспадарак раёна. Таму пра тыя часы і ведае, і можа расказваць шмат чаго. Проводили комсомольские собрания, субботники. 22 апреля на день рождения Ленина всегда мы проводили комсомольский субботник. Явка была всегда 100%. Если на комсомольские собрания не все собирались, то на субботник все собирались. И городили пастбище для коров на загоны. Было общество знания. Кто мог читать лекции, читали. Ездили по деревням, по фермам, по бригадам полеводческим, на мехстане. Вот и я тоже читал лекции и был в этой самой конференции областной делегатом. Было интересно тогда жить, весело. Вечерами собиралась молодежь. Ходили по деревням, по улицам, пели песни. На ферму зайдешь, доярки сидят, доят коров, песни поют. Это очень-очень такое было хорошее время. Один одного уважали, ну и думали о будущем.
Вучні 4-й школы маладзечна ў райкамі БРСМ бываюць не ад выпадку да выпадку. На гэты раз зайшлі, каб абмеркаваць удзел у пераднавагодніх дабрачынных акцыях. Для іх экскурсію па экспазіцыях музея правялі Мікалай Кот і другі сакратар БРСМ Алена Станкевіч. Старшакласнікі актыўна ўдзельнічаюць у розных маладзёжных мерапрыемствах, а вось прымерыць будатрадаўскую форму ім можна будзе з 16 год. Из деятельности БРСМ меня больше всего заинтересовало волонтерство. И я сама даже летом у нас в городском парке занималась волонтерством на фестивале, на станции «Аквагрим», так скажем. У меня появилось очень много новых друзей, было очень весело. И вообще в целом БРСМ помогает молодежи и развивает ее. Я увидел очень интересную форму бойца МООП. Мне вот рассказали, что это за бойцы, что у них за деятельность, где проходит их деятельность. Меня это очень заинтересовало. Возможно, в будущем я вступлю в эти ряды и буду заниматься правопорядком. Экспазіцыя музея ўключае ў сябе выстаўку фотаздымкаў, дакументаў, літаратурных і публіцыстычных выданняў, карцін, асабістых рэчаў камсамольцаў розных гадоў. Можна паслухаць аповеды лідараў маладзёжнага руху пра іх справы яшчэ ў часы Савецкага Саюза, пабачыць сімвалы і атрыбутыку камсамольскага руху. Прадстаўленыя матэрыялы паказваюць вядучую ролю камсамола ва ўсіх сферах жыцця тагачаснага грамадства, у прамысловасці, эканоміцы, адукацыі, культуры, спорце і ў арганізацыі адпачынку. Адзін са стэндаў пазнаёміць наведвальнікаў з асноўнымі накірункамі дзейнасці сённяшніх арганізацый БРСМ. С помощью экспозиции старшее поколение может вернуться в свою молодость, а молодежь узнать о боевых и трудовых подвигах комсомольцев, а также о этапах становления и деятельности комсомола. Мы хотим поблагодарить за оказанную помощь в создании Музея истории молодежного движения, Молодеченский районный исполнительный комитет, Молодеченскую ветеранскую организацию и Молодеченскую газету. И хотелось бы сказать, что сбор экспонатов для Музея истории молодежного движения продолжается, и мы будем очень благодарны, если кто-нибудь принесет все, что есть у них самих, у их родителей, если это молодое поколение, для нашего музея в качестве экспонатов. Алла Маркелова, Ольга Коптенок, МКТБ. Зняць кручка. У Беларусі установлена забарона на лоўлю сомазвычайнага, паведамляе Маладзечынская міжраённая інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету. Рыбу нельга лавіць у перыяд з 1 лістапада па 31 сакавіка. Гэта звязана з тым, што сом вельмі адчувальны да пахаладання, таму рана залягае на зімоўку. Пры гэтым становіцца практычна нерухомым, што робіць яго лёгкай здабычай. Акрамя таго, да 15 снежня дзейнічае забарона на вылоў сіга чуцкага. У гэты перыяд у сіга праходзіць нераст. Праснаводны прадстаўнік сямейства ласосевых не баіцца холоду і пачынае размнажэнне позняй восенню. Парушальнікі забароны будуць прыцягвацца да адміністрацыйнай адказнасці. А ў выпадку, калі шкода ад іх лоўлі складзе 100 і больш базавых велічынь, ёсць верагоднасць ва ўзбуджэнні крымінальнай справы. Незаконная здабыча адной асобіны сома падчас забароны абыдзецца ў 12 базавых велічынь, сіга чуцкага ў 9 базавых велічынь. Аб фактах браканьерства можна паведамляць у Маладзечынскую міжраённую інспекцыю аховы жывёльнага і расліннага свету. Хоккейны клуб «Дынамо Маладзечна» прайграў «Шахцёру» з лікам 3-7. Матч адбыўся ў суботу ў Салігорску. Лік у гульні на 7-й хвіліне адкрылі маладзечынцы, вызначыўся Арсеній Дзярыба. На 17-й хвіліне шайбу ў вароты суперніку закінуў Віталь Пенчук. Аднак хакеісты «Шахцёру» ўжо ў першым перыядзе вырваліся наперад, закінуўшы 3 шайбы. У другім перыядзе гаспадары лёду забілі яшчэ тройчы. Дынамаўцы змаглі адказаць толькі адной шайбай, якую адправіў у вароты Александр Сувораў. На заключным адрэзку гульні салігорскія хакеісты канчаткова замацавалі сваю перавагу, закінуўшы 7-у шайбу ў вароты «Дынамо». Для маладзечынскай каманды гэта 4-е паражэнне ў апошніх 5 матчах. За 2 апошнія гульні каманда прапусціла 13 шайб у асноўны час. Бліжэйшы матч у сераду 24 лістапада. У лядовым палацы «Маладзечна» дынамаўцы згуляць з наваполацкім хімікам, а ў пятніцу 26 лістапада адбудзецца хатняя гульня з аршанскім лакаматывам.
На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласніках, Instagram і ў тэлеграм-канале МКТБ. А з вамі развітваюсь, усяго добрага і да хуткай сустрэчы.